Першыя эксперыменты па трэніроўцы дзяцей з праблемамі апорна-рухальнага апарата ў Брэсце пачаліся больш за 20 гадоў таму. І ўжо 9 гадоў існуе інвасекцыя, якая цяпер працуе на базе дзіцяча-юнацкай спартыўнай школы нумар 2. Настольны тэніс як спосаб рэабілітацыі выбраны невыпадкова. На думку прафесіяналаў, менавіта гэты спорт найбольш падыходзіць людзям з хваробамі апорна-рухальнага апарату. У людей, занимающихся настольным теннисом, улучшается реакция, координация и улучшается зрение. Причем очень колоссально, скажем так, очень хорошими темпами развивается. Настольный теннис, как для реабилитации вот именно такого контингента людей, ну, я бы сказал, даже номер один вид спорта. Яна Кармаш была сярод першых выхаванцаў інвасекцыі. Тэнісам дзяўчына займаецца ўжо 8 гадоў і нават стала кандыдатам у майстры спорту. Каб дапамагчы дзецям з падобнымі праблемамі, Яна падала заяўку на агульнабеларускі конкурс сацыяльных праектаў «Social Weekend». Назва брэсцкай ініцыятывы – рэабілітацыя дзяцей з ДЦП праз настольны тэніс. Смысл проекта – это показать работу нашей инвасекции и привлечь внимание людей с ограниченными возможностями, чтобы они не боялись выходить из дома, заниматься спортом, достигать чего-то в спорте и улучшить условия для тренировки, то есть привлечь меценатов, которые готовы помочь нашим детям именно в покупке оборудования. Галоўная мэта праекта – прыцягнуць максімальную колькасць дзяцей з ДЦП ў настольны тэніс, каб іх рэабілітацыя адбывалася ў спартзале, а не толькі ў медыцынскіх установах. Заняткі ў секцыі больш спрыяюць сацыялізацыі. Таму брэстаўчанка Людміла Васілеўская возіць свайго сына Ваню менавіта сюды. Во-первых, он физически укрепляет свои мышцы, то, что нам очень необходимо по их заболеваниям, по их особенностям. Во-вторых, они очень хорошо общаются с детками. Может быть, они смогут открыть себя в будущем, в будущих паралимпийских играх каких-то для деток таких наших, в спорте. Я думаю, что это очень помогает им развиваться в будущем. Але самое главное, что дети, якія маюць проблемы со здоровьем, дзякуючы спорту могуць поверить у свои силы. Мне нравится теннис, потому что, ну, как бы это, мне казалось, всегда сложный вид спорта. Я вот смотрела по телевизору, и вот мне казалось, как люди вот могут так сделать, вот, а я не могу. Поэтому я, ну, как бы, мы с мамой давно уже хотели меня сюда записать, и я уже почти сама все могу. Каб працягваць гэту важную працу, неабходная падтрымка спонсараў. Летась, дзякуючы марафону ад сэрца да сэрца, які правёў тэлеканал «Беларусь-4 Брэст», для дзялення інваспорту набылі відэакамеру і робата з сеткай. Фінансавую дапамогу гэтым аказалі прадпрыемства «Астрамечава» і «Кобрынскі масласырзавод». Але для работы з асаблівымі дзецьмі таксама патрэбны спецыяльныя трэнажоры, прыстасаванне для збору мячоў і іншы інвентар на агульную суму 6 тысяч рублёў. Калі праект трапіць у лік пераможцаў конкурсу «Social Weekend», ён атрымае неабходнае фінансаванне, а дзеці з ДЦП магчымасць рэалізоўваць сябе ў спорце. Дарэчы, дапамагчы інвасекцыі па настольным тэнісе могуць усе жадаючыя. Тут заўсёды рады дапамозе і падтрымцы. Валентин Бойка, Юрый Плінда, Тэлерадыёкампанія Брэст.